Доброї раніці, мої шановненькі. Як там ваші справи, як ваші зліви? Так, хто там на ютубі буде глядати у записи, обов'язково подобаєчку натиснув, а хто не підписаний, обов'язково підписався. На контент родної мови, так би мовити. Эх, холера. Годинник нечто глючить. Что, вертаемся в нашу ферму. Так, відомо, зараз будуть прилітати, що у нас тут всякі імейлові повідомлення і так далі. Гэта все не звертайте увагу, яно хутка пройде. Відомо. Ось. І, ну, як завсёды, будемо гуляться, трошки там левым волком у чатике працовне позирати. Ось. І робіть свою господарку Альсевич. Вітаночки, шановні, як твої справи? Як там Крайзіс Ромайстер поживає? Далеко вже просунувся у прогресі? Чи може ще ні? І нарешті запампувалася гульня, то поїхали. Так, що у нас тут, до речі? Бачите, у нас тут красовик. У нас тут ми скончили на тим, що ми завершили будівництво ще 4 чи 5 теплиц. Ой, холера, тут не 5. Такой. А не, 5. 5 теплиц. Добре. Пшаніця ще спіє, правда? Угу. Пшаніця спіє, хоча за все ми сьогодні поспіємо це все собрати. Так, там коровки наші стоять, нечто ядуть, а ці ми зробили волну, яку необхідно, як завсёды, було уручную переносити по своїх місцях. Так, хорошо, по місцях своїх ми пронесли. Видатно. Що на конт трави? Росте? Так, ну і там ще у мене бульба. Подається, так було? Зофай, вітаночки, родненькі. Як там твої справи, як твоє життя-буття? Як виходне, до речі, пройшли? Бульбочка нормальова, колорадський жук не жре. На гэтым тыдні скончиш перекладаць меню, малайчына. Лёха, вітанки. Шановний, так. Там яшчэ звычайны ранак не скончыўся, ты шо? Трава такая расце, заебаўся касіць гэту траву. Ну шкада, што яна расце. Слухай, трэба нейкую вывесці, ведаеш, траву, якую можна было б пасадзіць, і яна расце толькі па загадзе. Ты там на ладах мяняеш яе. Тут расці, там не расці. А тут падрасці крыху. Ось, і на гэтым усё. Далі не расці. Ось такая трава нам патрэбная. Спачуваю, Фэй, спачуваю. Што парыбіш, такі ўжо лёс. Газонку пасадзіць? Дык яна ўсё роўна высокая расце. Што ты там хочаш ад газоннай травы? Так, такім чынам. Якія ў нас тут, дарэчы, абавязкі зараз? Мы воўну зрабілі. Каровы ў нас накормленыя. Мы чакаем... Чаго мы чакаем? Ведаеце, чаго мы чакаем? Я памятаю, што мне трэба было гной адвезці на наш завод. Я памятаю, што там нейкі глюк у нас быў з гэтым. Давай сюды. І не падабаецца, што у нас нейкі глюк. Падаецца, у нас каровы зламаліся. Я вось гэта так назваў. Давайте паспрабуем яшчэ раз зачапіць прычэп і закінуць туды ўсё лайно, якое маецца. Але гэта да халеры справ. Я знаў, што некаторыя файлы не варта перакладаць. Я паглядзеў у экранізатара. Маеш на ўвазе, што некаторыя файлы не падцягваюцца? Ну, гной тыпу 0. Не, ну хуйня. У нас зламаліся, карацей, гэтыя кароўнікі. По факце, чаму? Таму што... Выбачаюся, одну хвіліну. It's really just for the people, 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 you know what I'm saying? For the people, for the people, for the people, for
Так, выбачаюся. Так, адпаведна, ну калі ўжо так, глючыць у наш гэты кароўнік, ну што там зрабіць уже, правда? Нічога не паробіш. Адчапіся, давай паглядзім, што ў нас, якія тут молоко, 10 касікаў можна чапляць. Давай сюды яго. Так, ну яна не такая, як дзікая, газонка па калена табе не вырасце. Ну гэта праўда, па калена не вырастае, але сантыметраў 20 можа быць. Як у гэтага, слухай, як у Рудзі, памятаеш, было. У рэлсіку. Калі ён там пальцамі вымірае і кажа, ну вось тут 20 сантаў маецца. А потым, як ты кажаш, па дзікай ходзіць і кажа, не, ну тут макс 20 сантаў, а там па пояс трава такая. Давай сюды молоко. Так, даем логікі рэйцаў, якіх няма ў гульне. Ну то можа быць, вядома, аптымізацыя гэта наша ўсё. Трэба так і рабіць. А ты, дарэчы, не падсыпаеш нічога на газон? Гэта ж даволі танна, я памятаю, што калісьці набываў гэтую траву. Просто каб падсыпаць, там жа ж калі раз на год хаця б купляеш, ты выкарыстоўваеш, то рана ці позна яна выцягне больш-менш. Вядома, ніякага пырэю яна не задушыць, гэтая газонная трава. Але там, бачыш, канюшына там дзе-нідзе падрасце. Гэткія рэчы, карацей. Агулам у Польшчы, дарэчы, газоны ўсе засяваюць кветкамі. Ведаў? Усялякімі там макамі, рамонкамі і ўсё такое. 5 страмоў! Ах ты! Прапусціў недзе, Фэй. Ось так ось. Ну што зробіш? Пачнем наноў. Так, калі б мы гэтай хатай карысталіся, ну, блин. Тут просто трэба, каб трава не была вышэй за 20. Ну, вядома, там гэтыя ж ходзяць чынавенства усялякае. Якого вымяраем. Пасрацца дадуць. Слухай, да чаго дакаціліся? І бачыш на сваёй зямлі, а нічога ты не можаш зрабіць. І пры гэтым ще і па шапцы надаюць. Усялякія чыноўнікі. Фу. Так, тут усё. Там гэта ўсё стаіць, чакае. Пшаніца чакае. Жыжа чакайце, дайце паглядзець, вадкі гэты гной. Хутчэй давай. У нас жа суд быў бы, каб хату не забралі з зямлёю. Та ты шо, Фэй. Типу за тое, што яна занядбаная, типу, правильно разумею? Ну, 6600. Карацей, ні халера тут няма, пайшлі спаць, усё. Працоўны дзень на сёння скончыўся. Гэта у нас красавік. Наступны будзе травень. Жость. З гэтымі, блядь, законамі ябанымі. Дзе такое бачна, каб чалавек, які быў народжаны у сваёй роднай краіне, яшчэ б змагаўся за тое, што яму той кавалак, які ад прадзедаў дастаўся, быў ягоным. Ягоным застаўся. Просто вы вылюдкі нейкія. Паскуда галоўнае з сельгасавета вока паклала на ўчастак. Вось яно што, ну так. Не, ну, дарэчы, ведаеш, гэты закон не проста шкодзіць у любым, якім бы то ні было чалавечым адносінам. Ён шкодзіць, па сутнасці, самім беларусам, таму што пачынаюцца грызнявасць гэтая. Вітанкі, Рэйвен. Бульбу капаць, бульбу ў мяхах цягаць, бульбу перабіраць, флэшбэкі. Ага. Яно. Дзякуй Богу, тут не трэба. Не трэба рабіць у мяхах цягаць, ды перабіраць. Тут толькі сабраць трэба будзе камбайн набыць. Вось, і ўсё будзе добра.
Ну, як заўсёды, пачынаем з воўны нашу раніцу. Пацягнулі гэта ўсё па сваіх месцах. Дарэчы, 198 было 40-150 у нас, бачыце? Не так уже шмат, дарэчы, дадалі нам тыя 5 цепліц. Ну, я мяркую, што гэта толькі яны пачалі распампоўваць, так бы мовіць. Вагацца. Та чакай ты, божухну. Ай, ну і не кажы. Я ведаю гэтае, таму што у нас жа ж на маёй вёскі тое самае адбылося, калі старыя пачалі паміраць. Вось, тое самае адбываецца праз тое, што вёска ў вельмі прыгожым краявідам валодае. Я ж казаў ужо, што яна такі у куточку сярод лясоў, карацей. Вось, на беразе Нёмана. І там, ну, вельмі турыстычнае месца. І тое самае адбываецца, калі хто раптам не узяў у спадчыну сабе гэты участак, але ну няма ў яго на год ці ўвогуле нейкай магчымасці прыехаць штогод. Да не тое, каб штогод, гэта ж усе разумеюць, каб трава не расла, гэта трэба кожныя 2 тыдні прыязджаць і касіць. Вось. І шчыра скажу, што ёсць хаты там, дзе, напрыклад, у бабулі ажно 3 сыны. Вось, і яны проста па чарзе кожныя 2 тыдні прыязджаюць, таму што бабулі ўжо амаль 90 год. Вось, і косяць, проста простое, што ябуць галаву, підарасы усялякі. Ой, прабачце, калі ласачка, там на твічы, я спадзяюся. Но гэта ж не маецца на ўвазе менавіта ты, якія паготы, а менавіта людзі чалавечай якасці. Я гэтае маю на ўвазе. Вось. Ну і, карацей, усе хочуць адабраць. Там ужо каля гэтай вёскі, каля ў сэнсе прыблізна кіламетра 2 ад гэтай вёскі, уже кемпінг адчынілі, вось, афіцыйны, і тое сёе панакідалі, карацей, грызня на поўную ідзе. І вось, каб не гэты закон, гэтага б не было. Каб была ўласнасць чалавека, вось, маёмасць, тыпу, ён у спадчыну атрымаў, усё гэта яго. І нікога ябаць не павінна, што там адбываецца. Ну, у сэнсе травы, бля, расце, не расце, хата стаіць, не стаіць. Абсалютна не павінна ябаць. Абсалютна. Флешмоб. Так, Лёха, флешмоб. Не пакосіш, зарасце. У мяне, ведаеш, яшчэ якое ўражанне, то бок у мяне ж, паколькі жыву ўжо 6-й год тут, у Польшчы, у мяне нават надзеі няма, што я буду карыстацца той спадчынай, якая ад правацькоў засталася. Там жа ж, калі ты не ведаеш, у маіх у 91-м годзе, падаецца, гэта была магчымасць у маёй бабулі аформіць у маёмасць, ой, што я раблю, я не тое закідаю, аформіць у маёмасць сабе уласнасць як дом, так і участак, і яшчэ кавалак лесу, карацей. І гэта была маёмасць, не так, як зараз на аренду на 100 год у дзяржавы. Вось, як гэта выглядае, не, менавіта маёмасць. Я такі зараз пазіраю крыху на гэты момант і думаю, што рана ці позна, бля, дзяржава дойдзе да таго, што проста гэты лес заберэ сабе тут без варыянтаў. Дакоціцца да гэтага. Ой, так, там мне трошку не так стаіць. Ого, яшчэ і лес. Так. Ну, была такая магчымасць, карацей, а ў мяне ж, я ж нейка распавядаў, даўно вельмі, можа, з гады 2 таму, на стрыме, што ў мяне... Я не ведаю, карацей, вось за савецкім часам ніхто нічога не распавядаў, бо шмат чаго баяліся. Мае, маецца на ўвазе, продкі, але... Па фотаздымках у мяне, дарэчы, ж ёсць фотаздымкі маіх прабацькоў. Вось, і там такі, слухай, шляхетнага выгляду дзед у мяне быў. Чакайце. Вось, такі з доўгімі вусамі, як Сальвадор Далі амаль, што ты разумееш? Та ёб твою маць, куды падзелася? А, во, блядь, на дрэва. Чакайце. Вось. І ў мяне, карацей, хутчэй за ўсё, вось гэтыя
ну так бы мовіць, звычка крывя, якая пайшла па родзе, яна, ну, вельмі ўпарта вось гэтае маёмаснае пытанне адсочвала. І бабуля, калі толькі была такая магчымасць, яна ўсе свае грошы, што былі на той момант, які яшчэ не згарэлі на зберагальнай кніжцы той, вось, яна ўклала вось у маёмасныя пытанні, у тым ліку і ўдзялку, якая, як там звалася, чакай, з кавалкам балота, то бок, каб можна было сена касіць жывёле. Вось. Ну і частку леса, каб загатаўляць дровы, яна таксама набыла сабе. Пакуль што гэта тыпу лічыцца ў маёмасці, ўсё яшчэ не адабралі, але я, ну, проста няма надзеі, што гэта застанецца у нас, я ў гэта не веру, шчыра кажучы. Герб, не ведаю, я такога не шукаў нічога, але наўрад ці. Шляхта быў, не, Фэй, гэта... Ты ж памятаеш, можа, з гісторыі было такое разуменне, як дробная шляхта, вось калі Расія акупавала Беларусь. Вось, гэта была, па сутнасці, не тая шляхта, якую усе ведаюць, як расійская ці польская, а яны проста мелі магчымасць, мелі дазвол на нашэнне зброі. І ўдзельнічаць, вядома, як найміты і гэтак далей. Вось, хутчэй за ўсё, штосьці кшталту гэтага, таму што што там было за савецкім часам, мне абсалютна невядома. Вось проста чорнае пятно. Разумееш? Дробная таксама шляхта. Не разумею, вядома, што. Але ж, давай так, хутчэй за ўсё гэта было проста заможны нейкі сялянін, вось, з правам прадстаўляць свой род на нейкіх бойках, вось і ўсё. Таму што ў бабулі заўсёды было 2 каровы, там 5 галоў свіней і гэтак далей. Карацей, не магу сказаць, што лайдакі нейкі. Абсалютна не. Ой, слухайце, я забыўся, што трэба тут збіраць ужо. Так, паехалі. Чапляемся. Трэба збіраць траву. Чакайце, зараз тут развернуўся, блядь, не наязджай. Гэта, вось. Чаму яшчэ я думаю, што гэта дробнасць уся гэтай бездаказная. Вось, таму што вопратка была, як то кажуць, не лапці і нагавіцы, а быў касцюм, як і у бабулі маёй было сукенка нейкая такая, вось. Ну, карацей, штосьці там напрыканцы гэтага 19 стагоддзя вылучала іх сярод іншых сялян. Так вось. Выглядалі яно. Так, не паводзь сябе сціпла. Чаму? Мушу, бо няма доказаў. Мой 108 біт патата вітаначкі. Па матчанай лініі нават герб ёсць. Шалець твайго, бляха. Ну, я не ведаю себе такого. Шляхта РППЛ можаце спраўдзіць продкаў па прозвішчу. Ой, тут гэта, ведаеш, мне падаецца, гэта цяжкавата будзе, але дзякую за спасылку. Чаму? Таму што, ну, блін, памятаеце статыстыку? Вось хто можа там на гісторыі гэтай сядзіць больш стала? Колькі там было адсоткаў шляхт? У нас 15%, правда? Насельніцтва Беларусі былі шляхцянамі. Так, мы, дарэчы, зноўку не будзем збіраць гэта ж у, як яно назывецца, на сена сушыць. Это мы будзем збіраць выключна травою, бо раджанасць будзе вышэй. Так, дзе гэтыя валкі?
Таму гэта не такое ўжо і рэдкае явішча. Каб там гербы гэтыя усялякія. Дробных хапала. Давай назіраць пакуль што як тут працуюць. Потым будзем балкі збіраць і цюкаваць. А ты, дарэчы, Лекс, глядзеў сваіх? Што ў цябе там? І так нешта высветлі да саветаў нерэальна. Ну, вельмі цяжка, справді. Там мае дакладна. Ну-ка, падзяліся з намі. Што там маецца па тваіх? О, Альсевіч, мае бацькі глядзелі. І што, знайшлі што-небудзь? Не, таварыш майор, майго там нічога не... Рэйван. Слухайце, галоўнае, ведаеце, што вось я, дарэчы, калі гэта было субота, хіба што падаецца, так, субота, мабыць, а можа і пятніца вечар. Гэта я пра Рэйвана зараз вывучаюся, не маецца ў прамым дачыненні да цябе. Толькі нататнік дастаў. Гэтае. Я наконт хацеў падзяліцца боллю з ватафакай. Мы сядзелі нешта там, жартавалі, гэтак далей. Штосьці я там пажартаваў наконт чынавецтва. А вось, а ватафака мяне папрасіў гэта не жартаваць, бо там, карацей, цяжка становішча нейкага, так далей, а мы тут сядзім, бляха, ў Польшчы, нам добра, вось, яшчэ пасміхаемся, калі якога беларуса садзіць у турму за тое, што мы тут жартачкі жартуем. Вось. Гэта, ну, не магу сказаць, што крыўдна, але сапраўды, калі такое адбываецца, калі хто там з Беларусі лічыць, то дастаткова папрасіць. Можа, не так рэзка, як гэта зрабіў ватафака, але папрасіць дастаткова, таму што ўсе разумеюць. Ну, як на мой погляд. Я-то дакладна разумею і не хачу. Каб нешта падобнае там, хоць нават блізка і ці далёка падобнае сталася з кімсьці. Каб за нейкія жартачкі і так далей. Але хачу, каб вы таксама разумелі, я ўжо гэта казаў даўно, але шкада, што аўдыторыя крыху мяняецца там на пачатку канала. Вось, і хтосьці можа забываецца і не памятаць таго, як усё пачыналася. Я лічу, што гэта па сутнасці мой абавязак нагадваць вось беларускай аўдыторыі, дзе мы, што мы, як мы, і каб мы не раз'ядноўваліся, каб ніхто не казаў, што вы, блядь, сядзіце ў Польшчы самі сабе, і на нас вам паябаць. Не паябаць, абсалютна не паябаць. Перажываем. Лічу сваім абавязкам, каб гэтыя пытанні не замоўчваліся. Лічу сваім абавязкам тое, каб чулі нават тыя, хто мусіць гэтае чуць, тое самае чынавецтва. Каб яны ведалі, што, курва, гэтага ніхто не забудзе. І што трэба будзе панесці нейкую адказнасць. Ну, на мой погляд. Раптам што. Вось. Так, яны даўно ведалі, бо мой прадзед, мабыць, з Польшчы, а вось моя правабуля па бацькавай лініі жыла ў Польшчы да 39-го года. Альсевіч, уся заходняя Беларусь была ў Польшчы да 39-го года, таму я ведаю, дарэчы, у мяне таксама быў знаёмы, які казаў, што ў яго карані ў польскай шляхце ёсць. Вось, і я там запытаўся яго, адкуль такая ўпэўненасць, тыпу, з якога рэгіёну яны Польшчы, а ён такі, бляха, з-пад горадні. Я такі, ебаць, ніхуя сабе, вось гэта, бля, Польшча. Разумееш, Альсевіч? Ось, так што, ну, карацей, трошкі дзіўнавата гэта выглядае. Таму што Падляшша, Радзеншчына, уся Берасцейшчына. Ну, я разумею, што до 39-го года гэта была тэрыторыя Польшчы.
Але гэта не кажа пра тое, што гэта была польская прынамсі для мяне. Усім заўжды кажу на стрымах, каб як мага менш палілі свае сапраўдныя дадзены, бо без жарташкаў небяспечна. Вядома, Рэйвен, так, я згодны абсалютна, што трэба захоўваць пільнасць пакуль што. Гэта рэчаіснасць сённяшняя, так. Свае дадзеныя трэба прыхоўваць як мага лепш на сённяшні дзень пакуль што. Але ж голас павінен гучаць. Вось ведаеце, як гэты голас Амерыкі ў свой час, у савецкія часы, правда ж? Ці вось на Беларусь дасюль яшчэ, мабыць, транслюецца гэтая радыёстанцыя. Як яна назавецца, чакайце, вольнай Беларусі. Гэта ўсё павінна гучаць, інакш будуць вельмі значныя страты, калі гэта згубіць. Дарэчы, Альсевіч там не казаў ніхто, дзе дакладна у Польшчы продкі сядзелі. І трэба нагадаць, што ў істот, якія любяць складаць спісы, няма пачуцця гумару. Тут гэтае пытанне складанае. Чаму лекс-флекс? Таму што гэта, як яно называецца, чакай, ПТСР. Праўда? Посттраўматычны сіндром. А вось, гэтым людзям баліць. Вось, адзінае, што тут я лекс-лекс падкрэслю, гэта тое, што неадэкватная ўлада, якая лічыць падобнага кшталту выпаду ў свой бок небяспечнымі, ну, ведаеце? Мне падаецца, тут улада перагінае значна больш, чым гэтыя людзі, якія складаюць спісы, будь-якія. Ну і так, вядома, лекс-лекс, маеш рацыю ў гэтым таксама, што выпадкі розныя, усялякія людзі бываюць, гэтыя спісы абсалютна недарэчныя, тым больш, што яны складаюцца вельмі суб'ектыўна. На мой погляд, так рабіць нельга, а трэба нейка, ведаеш, ну вось уявім сабе, што будзе незалежная Беларусь, усё пачнем з нармалёвым глуздам падыходзіць да гэтага пытання, і да пытання да ўсіх чыноўнікаў і сілавікоў трэба таксама гэтае пытанне будзе вырашаць, бо гэта канфлікт унутры грамадства. Вось. І гэтым не будзе хтосьці займацца адзін, гэтым не будзе займацца нават два чалавекі, гэта будзе шэраг грамадска-судовых спраў, мне падаецца, вялікі шэраг. Каб усё гэтае размеркаваць, разжаваць, проста закласці кожнаму ў галаву, што менавіта так правільна, а не інакш. Ну, карацей, гэта такі комплекс мер, мне падаецца, які вырашыцца, ну, дасць Бог, за 4 гады, а можа і за ўсі 20. З дапамогай рашкі, да дакладна 20 возьме. Так, давай сядаем сюды. Хай гэты збірае у валок усё. Ён мусіць зараз не перасякацца, то бок ён пачне тут. Правда ж, ты ж пачнеш? Ой, малайчына якая, паглядзіце. Все, пайшоў збоку. Ну, а мы тым часам возьмем зараз гэты гной мы адчэпім. Падзем за нашым цюкавацелем. Я маю на ўвазе, што, напрыклад, ВТФ знаходзіцца на зямлі, і некаторыя жарты могуць яму высці. Вядома, так, я так сам пра гэта і кажу ж, так. Ты абсалютна маеш рацыю. Я проста кажу, што ну, ён даволі рэзка выказаўся на гэты конт. Ён выказаўся на той конт яшчэ, што, тыпу, мы жартуем такім чынам, што будзе небяспечна яму. Таму што мы, курва, сядзім, блядь, у цяплі і ў уюце. Ведаеш, у камфорце. Так, складайся хутчэй. Нам усё добра і лёгка даецца. Ніхуя не лёгка. Шчыра кажучы, так, вядома, мы ў бяспецы, таму мы карыстаемся гэтай магчымасці, каб выказацца. На вось. Але я зноўку паўтару, без асялякай абразы ці наезду ці чагосьці падобнага. Раптам што, калі што, каму што? Проста скажы. Вось, і усе ж людзі ўсё разумеюць, ніхто не будзе налягаць.
Мне таке враження, ніби я його наздоганю хутко. 17 кілометрів він подається рухатися з хуткістю 14-15, нечто таке. Тут яшчэ разы 2-3 пройдзецца там пройсці. Ну 2 дакладна, 100%. Можа 3 хутчэй за ўсё. Пракасіць. Чакаем. Так, куди ти їдеш? Я уже спужаўся, што тут чал, які ехаў зараз касіў, ён чамусьці спыніўся. Вось другі, там на трэці засталося. Выдатна. Дзякуй Богу, нам трэба толькі адное поле сабраць зараз травы. Бо з двума было занадта доўга, мне падаецца. Калі ўжо гэты дождж перастане? Што гэта за травень такі? Самурай, cześć! Siema, Farming Simulator, kolejna fantastyczna gra. Od ponad roku jej nie zainstalowałem. Później setki godzin na nią tracę. Musisz wszystko planować przede wszystkim. Nawet przed tym, jak instalować. Ciekawe. Не, ну пагатаў. А перакласці? Самурай кажа, што у яго ўжо больш за год, як гэтая гульня маецца проста ў бібліятэцы, але ён не інсталюе яе праз тое, што зацягвае надта моцна. 1000 гадзін выкарыстоўвае на тое, каб нагуляцца. А ты, Фэй, няўжо не разумееш польскую? Не кажы мне гэтага, няўжо? Сур'ёзна, ні слова? Вітаначкі, простае слово, вітаначкі, рада бачыць. Дзякуй, дзякуй. Та на здароўе. Ну, не цалкам жа? Ну, блін. Фэй, распавядзі, калі ласка, у цябе ўвогуле доступ да тэлебачання польскага быў у тваім дзяцінстве, не дзяцінстве? Ці дзе там, а што ён робіць? Мне пужаеш, бот.
Ты не глядзеў у мультфільме «Хлебаробы як справы»? Слухай простыя словы, можаш пасмяяцца, але хлеба ў нас мала. У нас тут хлеба, падаецца, будзе, не ведаю, 10 тонн, мабыць, збожжа. Мы збяром у гэтым годзе. Вось, і, дарэчы, на гэтым стрымы. Але наш асноўны, гэты, як яго, асноўная мэта на гэты стрым, гэта менавіта... О, ён паехаў апошні раз збіраць. Касіць, вывучаюся. Бульба. Дарасці да бульбы. Збярэм ураджай пшаніцы. У нас тут невялічкія ёсць палі, адно і там другое. Вось, але сапраўды гэта будзе каля там, можа 20 тонн збожжа. Гэта зусім ні пра што. Так. Запланував навіть же не kupię nowiejszej wersji, mam 19 boję kupić się nowego, z tego samego powodu, z którego nie instaluję tego, co mam. Wydaje mi się, Samurai, że to nie jest przez ten powód, a po prostu wyrosnąłeś, prawda? Tak mówisz się prawidłowo? Dorosły jesteś i dlatego wiesz, że zbyt wielu czasu wychodzi na te gry? Ну і адпаведне. Wiesz, że to trzeba wykorzystać lepszym czynem jakieś. Ну, да дажынак хоць паспемусь? Вядома. Простыя словы, гэта ж сваё. Вядома, ўсё будзе ў найлепшым выглядзе. Дажынкі будуць, як мае быць. Я чуў, што у Шаграэля новы ПК з'явіўся, так? З'явіўся, толькі не ПК, а ноутбук. Дарэчы, неблагім, Alien War 7. Мне падаецца, там 40-70 было, ці штось 40-80 стаяла з картачак. Ну, але ж гэта, бляха, ноутбушная картка, таму я не ведаю, якая ў яе там магчымасці. Крацей, 30-80, падаецца, і там глядзеў было, ці штосьці 40-е, 4-е было. Але я дакладна не 60, альбо 70, альбо 80. Зараз ужо не згадаю. Зноў нейкі заклён шэпча. Што, Лёха, здарылася? Які заклён? Ты пра што? Патлумач. Ведьмар. Маду так. Мы ж ужо другую пятніцу запар гуляемся ў Ведьмара. Дарэчы, вы глядзіце ці не? Ой, бля, штосьці я запиздзеўся з вами. Давай, хутчэй, запрагай. А то бацяра зараз кіне справу сваю. Все, поляцелі мыцца, брудныя, як свінні. Ты ведьмарка. Сучка. Ах ты, сучка крашеная. Все ты ведаешь. Сукенка ё. Слухай, за лікам таго, што я ўмею шыць, а майго прадзеда клі называлі ў вёсцы краўцом. Вось. То ведаеш, што, мабыць і ё. Бо я жонцы не пашыў, але скарыгаваў 2 сукенкі, а яшчэ кашулю пашыў жаночую сваёй дачцы. Так што нешта ў гэтым ё. Падаецца, яно зламалася. Памятаеце, у фільме было такое, падаецца, у вас вусы адклеіліся. Так, блядь, возьміся. Замыню, возьміся нармалёва, ты паскуда. О, нарэшце. Сукенка да па-польску. А што да па-польску? Я не зразумеў, Лёха. Трэба будзе зноўку скласці. Оля, сёння, слухайце, у нас нешта YouTube ажывіўся, 5 гледашоў. Дзякуй, шаноўныя. Апошні месяц, падаецца, быў найгоршы для Ютуба. 1-2 гледачы неяк там заходзяць, да і ўсё на гэтым. А з сімулятара зараз ганяю і рэтра-відэапракат ВХС, усё такое, што?
гэта што такое за гульня? Рэтра-відэапракат, ВХС? Сур'ёзна, такая гульня ёсць? Так, чакайце, скласці. Во. Сімулятор ёсць на ўсё. Рэтра-відэапракат, цікава. А што там можна паглядзець амерыканскі пірог? Ёсць там такое? Так, ну гэты збірае выдатна. Давай, паехалі. Блядь, што з рукамі, як мал понабірае. Не, там толькі касеты выдаеш ці прадаеш. А, не, ну так не цікава, а ў чым сэнс туды? Я, дарэчы, слухайце, надоечы глядзеў сторскі у інсце, і там якаясьці паскуда выклала кавалак з Рабакопу. Першага, памятаеце, Пола Верховена? Блядь, я заліп, і мне так закарцела праглядзець яго. Проста ж, ну, немагчыма. Мабыць, ведаеце, пра што ў мяне трапіўся гэты рылсік? Гэта праз тое, што я пачаў глядзець гэты серыял Halo 22-го года. Вось, мабыць, штосьці такое касмічнае. І алгарытмы падсяклі, карацей. Да калі ты па-польску размаўляў, як нейкі заклён. А, калі я па-польску размаўляў, усё, Лёха, я зразумеў. Я падумаў, ты нешта пра гэты Аленвар казаў. Вось. Карацей. Так, хто памятае гэты фільм «Рабакоп» першы, хто не глядзеў, абавязкова паглядзіце, але хаця б даведаеце, як здымалі сапраўднае экшн-кіно у 90-е гады. Ён жа ж якога году, падаецца, там 96-го, 5-го, нешта такое. Я памятаю, што ён быў капец які жорсткі. Глядзеў файна, брутальна, ну... Не, ну наконт себе 8 бит патата, не сумняюся, што ты глядзеў. Вось, Рабакоп 87-го году, а шалец. Але ж у параўнанні нават з Тэрмінатарам першым, ён выглядаў проста вау. Вядома, што зараз Тэрмінатар, падаецца, больш уплывае, мацней уплывае на поп-культуру. Але Рабакоп прышпільны. Яшчэ гэта галоўная тэма. Ту-ту-ту-ту-ду, ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Мне Тэрмінатара хапала. Не, калі Альсееш не паглядзеў яшчэ Рабакопа першага, абавязкова паглядзі. Ну там проста класічна распісаны сцэнар, усе персанажы раскрытыя, увогуле ніякіх пытанняў да гэтага няма, гэта не тое, што сёння шаішныя гэтыя шоу-муві, якія топчуцца сезонамі на адным месцы. Эвалюцыя ёсць, праблемы з чалавекам, нават тады, узгадаеце, 87 год, але ўжо падымаюцца пытанні моцна так адкрыта наконт таго, што робат ці чалавек, калі спалучэнне ідзе, нейкі сімбіёз, і калі гэтая мяжа ўжо парушаецца чалавеча, калі робата, дзе мы там можам касцюм рабілі, сапраўды, слухайце, простыя словы, касцюм толькі ўзгадайце Рабакопа, які ён быў шалёна тэхналагічны, ах, проста кайф. Я памятаю, у мяне ў дзяцінстве плакат вісеў на сцяне, дзе у Рабакопа, там, памятаеце, у яго ж ёсць такая шчыліна на вачах. Вось, а ў мяне быў такі плакат, дзе там па гэтай шчыліне такі чырвонае святло. Управа-улева хадзіла. Ух, я памятаю, зазіраўся на гэта. І ва ўсім вінаваты карпорацыі. Так. У мяне альбом з наклейкамі быў. Во, яшчэ наклейкі былі, гумы для... Гэтыя, блядь, жвачкі былі, праўда? Гэта вам не хер сабачы, ё такое. У мяне, а я памятаю, збіраў
першага і не першага, я памятаю, там нешта было наконт гэтага тэрмінатара. Вось. Мне падаецца, толькі 2 наклейкі не хапала для поўнай калекцыі. 2, уявіце сабе. Мы ў дзяцінстве проста шалелі з гэтага. Так, мне трэба гэтага ёлупа прыбраць. Пайшоў нахер адсюль. Ля, што ён робіць, бачыце? Трэба ўсё ўручную. Пайшла гадзіна дзедаўскай ностальгіі, ага. Кайфуй, ты што, Фэй? Ну гэта ж, ну згадай, наколькі гэта было крута. Я памятаю, малым быў, круціў палку ў руках, нібы дровакоп. Мне падаецца, гэты вобраз немагчыма было зрабіць з гэтым трымальнікам. Памятаеш, што яго пісталет у сцёгнаў выходзіў, ці наадварот, выходзіў са сцёгнаў. Там збоку такое джик-джик-джик было ў яго. Выглядала проста мега прышпільна. Зараз пра фішкі згадаем, як лупіліся ў іх. Не, фішкі я не лупіўся. Гэта ўжо было потым. У мяне было толькі вось наклейкі, мы гулялі. Я памятаю, хлопца аднаго спаткаў, які, ну, не ведаюць, то махляруць, то што рабіў, але крацей абгульваў абсалютна ўсіх у гэтыя наклейкі. Ён нават ставіў, памятаю, супраць адной, калі яму патрэбная была наклейка, ён ставіў сваіх 10 і ўсё роўна перамагаў. Ўсё роўна перагортваў і забіраў сабе гэта турба тады. О, так, турба гэта ўвогуле самае першае, падаецца, што было. Там гэтыя ўсе машынкі. Я дасюль яшчэ памятаю, як мне патрапілася ў турба Феррари Тестароса, і я проста ашалеў ад гэтай машыны. Сёння іх можна купіць у Польшчы за 160 000 доляраў, уявіць сабе. А тады яна прадавалася за 40, падаецца, ці 30 000 доляраў. На пачатку 90-х. Крацей, жосць, якая машына. А налепкі з дзеўкамі лізаў? Не. У нас былі, я памятаю, шклянкі толькі. Мы ваду налівалі ў іх. Не было. У мяне было, калі пра дзевак казаць, то у мяне былі шклянкі, у мяне былі карты. Карты просто абсалютна развратныя. Шчыра кажучы. А такое было, што проста шалець. На картриджах. Ты распавядаў? Чакай. Шлянкі, якую ты разбіў? Та шклянка, якую ты разбіў. Не, я, дарэчы, з дзеўкамі ніводную шклянку не разбіў. Ты што? Гэта немагчыма. Ну, пра шклянку, у якую не ту ваду наліў. Не тую ваду? Не, там звычайная была. Звычайная шклянка была. Так, я такую купу у старэйшага брата знайшоў. Ё-маё, некалькі тыдняў глядзеў ціхую кожны дзень, пакуль брат не схаваў некуды ў новае месца. Простыя словы, трэба яшчэ дадаць, пакуль старонкі не пачалі зліпацца. Мне падаецца, мы заўсёды так жартавалі, калі у двары з хлопцамі гэта абмяркоўвалі, што нешта там хтосьці знайшоў, потым перапахавалі. Потым ужо не знайшоў. Вось. А ўсё простое, што старонкі. А блін, ніхто распавядаў пра шклянку, якую не тую ваду наліў, гарачую на таці не так, разбіў, а потым самая любімая дзеўка была. О, не, у мяне такога не было. Я памятаю, у мяне у хаце былі шклянкі, якія... Ой, падаецца, не гарачая вада там была, чакай. Гэта на кубку была гарачая вада, але... Кубок у мяне гэткі з'явіўся значна пазней, і там, мне падаецца, была... Вось не памятаю, ці то дзеўка была ўжо. Неяк яна
кепска ўзгадваецца, шчыра кажучы. Таму не ўпэўнены, ці была там дзеўка ўвогуле намаляваная. Памятаю, шклянка была для піва, такая высокая. Вось, і там тыпу дзяўчына ў бікіні стаяла белым. Вось, калі наліваеш холоднае піва, ці то трэба было намачыць, во. Трэба было тыпу шклянку дастаць, і яна тыпу холодная ж мусіла быць піва, правильно ж? Сэнс у тым, каб кандэнсат на ёй збіраўся. Вось, і яна выглядала прыгожаю тады. Вось такі быў сэнс у таго бакала, ну, у той шклянкі. А мой мужик там быў якісьці. Типу набор для мужчыны, набор для жанчыны. Так, я гляжу, што у нас тут. Каб толькі не было тое, што справа, яшчэ на адзін праход, праз тое, што мы тут зараз бяром, не вельмі акуратна і праедземся. Застанецца полосачка. А вот я нават не паеду другі раз яе збіраць, калі так. Зараз уніз, потом яшчэ раз уверх і ўсё на гэтым. Рабакоп ёсць у беларускай агучцы. Не памятаю, на кінакіпе не заўважаў. Але паглядзім, можа і ёсць. Ось так, ось Фэй, бачиш, з мужиком ти своїм діалог весь перервав. Альбо хлопці полезли там шукати, що зосталося з їх дитинства з дівками. А до речі, брате, ще Кубашек був з цицьками дупи, все по анатомії, по-польську написано. Нігде не єсть два рази такі саме. Цікаво. Стоп. Цікавий подпис, до речі. Мені падаецца, до речі, Польща була у той час, на початку 90-х, галоўным спонсором усього гэтага. І карты адсюль везли, і кубкі, і шклянкі, ўсё на свеце. Кавалерыйскі рынок тады кіраваў усім зместам парнаграфіі ў Беларусі. А ось цікаво, шановні, я разумею, што большасць аўдыторыі былі народжаныя там недзе, дзяцінства мелі ў 90-е, але ж моладзь, давайте вось так, хто нарадзіўся ўжо пасля нулявых? Якія ўспаміны ў вас маюцца падобнага кшталту? Да рэчы, Альсевіч, чаму б не? І ў Польшчу ўсё везлі. Ну, было такой перыяд, так, сапраўды, я памятаю, напрыканцы 80-х, мае бацькі, я памятаю, што каталіся ў Польшчу. Вазілі ўсяляка. Але, да, слухай, гэта, да рэчы, было не вельмі доўга. Што, мабыць, які гадоў 5, не больш. Беларусы, падаецца, значна больш ездзіў у Польшчу.
Так, все. Так, думаю, пасля Crysis Remaster перакласці Warhead, па гэта час няма, і астатнія наступным годзе. Да перакласці. Добра, Альсевіч, добра. Ну што, засталося толькі зараз зацюкаваць і сабраць потым усё гэта. Развесці па сваіх жывёлах. Так, прыехалі. Простае слово, дарэчы, ты ўзяў сабе такі нікнейм пад уплывам НРМ? У мяне вельмі добрыя пачуцці да гэтай песні ад іх. Проста я хачу перакласці Бэнді. У восеньскай распалажана буду. Ну, малачына, Альсевіч, так трымай. Я тебя падтрымліваю і ухваляю падобную дзейнасць. О, ВРВ, вітаночки, як твоя справа, шановная? Вітаю всіх, як выходныя мінулі? Мо прыціснуў якую дзевчыну, бачыш, мы тут узгадывалі планіра ў тым ліку. Дзякую, ВРВ. Зараз зноўку распавядзе ВРВ, як да яго дзеўчына прылятала з якой-небудзь Грузіі, Азербайджану. Я прыйшоў з майцоўні, віншую. 300 еўраў зарабіў на выходных? За кошт чаго? Што прадаў, каго здаў? Можа, бутэлькі збіраў? Хто яго ведае? Ведаеце, такі ВРВ павільні бегае, вось, і па гэтых пасметніцах збірае бутэлькі, банкі, бляшанкі гэтыя ад піва. Напісаў гайд у шабан. У шабанны дзень? Шабатны, да? Шабатны. Гайд. Нормас. А гайд на што? На то, як зарабіць 300 еўра за суботу? Краце, адукацыя вельмі прыбытковая галіна. Ну, давай так, інфа-цыганшчына можа быць. Так распавядзі, што да чаго ВРВ. Каму ты там што пісаў, які гайд? AML, что-нибудь тычное AML? KYC, AML, Vendor Software. Ведаем такое. Вось ты галасаваў на выбарах. Так, праходзіў верыфікацыю самсаб. Ведаю. Мы нават зараз інтэгруемся з самсабам на адным з праектаў. Вось па самсабу гайдзік. Та ты шо, і за гэта ажно 300 еўра плацяць? Ашалець. Самсаб, дарэчы, гэта адна з невялічкіх, з нешматлікіх кампаній, якая вельмі добра зрабіла сваю дакументацыю. Таму вельмі цікава, што гэта спатрэбіўся нейкі гайд. Мы, дарэчы, у сваім праекце выкарыстоўвалі шаіху проста. Яна выдатна справілася, дала рады. Як налаштаваць сістэму? 300 мне і 200 сейлу камісія, зразумела.
Зразумела, ну калі так, то так. Тут я не маю ніякага асуджэння, ўсё ў рамах, у межах гэтых дазволенага. Калі быў патрэбны эксперт, яны атрымалі эксперта, праўда? Дыгать не па інтэграцыі, а як налаштаваць сістэмы для крыптаабменніку, каб праходзіць анбординг у банка і атрымліваць ліцэнзіі. Ну, карацей, гэтым у нас займаўся Solution Architector. Ой! Да ёб твою мать, што ты раскалбасіўся. Карацей, самсаб стаў свайго кшталту як саб. Трэба спецыяліст па наладзе самсабу. Ну не, насамрэч тут не зусім яно так. Мабыць, для уласніка бізнесу, які спрабуе улезці ў гэтае, так, магчыма. Вось, але я кажу, калі мы як распрацоўшчыкі софта, то не, самі разбіраемся тут нам. Не трэба гэтага. Як усё павінна працаваць. Гэта табе не ватафаку вырошчваць, не кажы. Не пытанне мне софта, а чаканне рэгулятара банку. Я ж таксама пра гэта і кажу. Бо як табе патлумачыць, мы калі інтэгруемся з рознымі банкамі, то ў ліміку зараз гэта нейкі люксембургскі банк. Так, усё. Давай бэм. Скідаю ўсё лішняе. Ох. Вось, яны ж таксама ўсё гэта улічваюць, мы ж таксама робім гэтыя рэчы па AML. І ўся аплікацыя на гэтая загостраная, каб праходзіць ва ўсялякіх банках. Там толькі адзінае, што ў нас праблема будзе, гэта тое, што нам трэба адпавядаць агульным патрабаванням, не толькі нейкага адпаведнага банку, але усяго свету. Вось, каб падцягваць грошыкі ад усіх. API-кі інтэгруеце, ну, вядома, што так, вядома, што на IP. API. Выйду? Выдатна. Так, ну што, думку будзеш галаву мне дурыць? Ну, недоўга. Дзякуй. Магу ваша кантора прадаць за 400. Дзякуй. Я ж кажу, у нас гэтым займаецца Solution Architector. Да і каманда таксама не дурная, яна цяміць у гэтым. Так, сюды. Зараз яшчэ зачэпім прычэпчык, ды паедзем пазбіраем усе цюкі. Ён не ведае, як трэба. Як скажаш, добра.
Так, поехали, скинем. Ай, холера. Так, выходь. Так, поехали, причеп. Недзе там стоїть, подається. А, у нас там, до речі, уже причеплений он. Так, хто глядел на дисках фильмы, где есть, имоверно, что фильм здымали с телефона в кинотеатр. Это Алексеевич уже моя молодость. Это уже, коли я в університеті навчався, там були фільми на дисках з якостю 240p. Потім 320, я пам'ятаю, що було 176, подається таке. Зато я на один такий диск CD-шный улазило 5 фильмов. Ну, 5 где-то уже занадто дрянная яркость была, или памятаю, что 3 была нормой. 144p, ну гэта было гаўно. Шчыра кажучы, я такое спрабаваў не глядзець. Намагаўся, прынамсі. Бо ўражанне, ну, зусім было кепскае. — 25 фильмов на двухбаковы. Якая жудасць. Мне падаецца, такія фільмы можна было глядзець толькі потым на кінескопе, не? То бок, тыпу, павінная была быць DVD-двойка ці штосьці падобнае. Памятаю, на кухні такое у нас было. Некаторы час стаяла. Я уже толькі не памятаю, хто гэта вырабіў, такую відэадвойку. Нейкая чорная была, падаецца. Мега-коллекция гістарычных сінема. Капітан, Алла-300, Жеребцы Екатерина. Это соседство. Какая жудость твоя. Що там летить у нас? Бусли? Ці гусінійки, не бусли. А чому я, до речі, постійно крилами машуть? Пригожі птушки. Диски з гульними яшчэ ёсць. Не, я ўжо свої павыкідаў даўно. Здаецца, на чарговым пераездзе недзе. Паляцелі ў сметнік. Хаця, з іншага боку, можна было пазахаваць, асабліва крывыя пераклады якога-небудзь Фаргус, Цімпромта. Што такое? Так, щось з того боку ще. Угу.
До речі, наконт дисководу сапраўды. У мяне ў двух апошніх кампах ён ёсць, але я ім не карыстаюся. Так, у нас, до речі, есть еще одна задача на сегодня, ну, на гэта вось дзень. Это мы зараз дозбираем траву и посадим дрэвы вокруг наших новых. Як яны, цяпліцы. Охладите траханье. Это ты просто ВРВ. Так, все, собрали, запаковали, повезли до хат. Я нават разбирать гэта не буду з прычэпа, простое, што ў нас ён не выкарыстоўваецца больш ні для чаго. Вось, толькі каб возіць гэтую траву і сенам. А тому пакінем, як толькі скончыцца там нешта ў кароў, то адпаведна будзем згружаць. Так, ну і зараз зоймемся травою, божых, над дрэвамі з кустамі. Так, стагі закидываешь лёгка? Так. 10 тонн, бачыш, 10 тонн у кожным тюку. И легко так ручками своими плясь. Так, вышли. Овечки. Все готовое подается. Дай поглядеть только на овечек, как удосконалиться. Сюды ежа ёсць. Гэтых усё хапаю. В наступным месяцы даму рады, каб пакарміцца. Так, ведаеце, што я памятаю, у нас у тых цялят было замала ежы. Давай возьмем адсюль. Крывые переклады, так. Сан-Андреас здесь со мной у мацоўні расхадзіў. Вось вынік. Да рэчы, пра мацоўні. Я ж набыў сабе гэты, ўжо тыдзень адхадзіўшы. О, бачыце, яшчэ трэба прынесці. З такімі працаўнікамі тэхніка не патрэбна. Ну, бачыш, я медленно перамяшчаюсь туды-сюды. Ну ўсё, віншуем, дзякуй. Было б яшчэ з чым. Калі будзе вынік, калі будзе мінус першыя 10 кг, то я паведамлю, вось там адсвяткуем. А пакуль што, як ён. Толькі пачалі. Разам з малым, да рэчы, з старэйшым малым ходзім. Усё. Вось. І малы баляха проста з мацоўні не хоча выходзіць, пакуль усе трэнажоры не абыдзе. На руки, на плечи, на спину, там, на ноги. Твоя гэтая 5-я, 10-я. Гэта самая лепшая тренировка, гэта та, яка адбылася, згодна абсолютно. Так, тут усё, давайте зараз посадим крыху дрэў. Давайте сюды, будаўніцтва. Ось тут. Фарбаванне, во, дрэва. Так. Ось тут трэба нешта такое пасадзіць, падаецца. Бо тут будзе яшчэ другі рад. Другі шэраг. Ось так. Бярозку я пасаджу вось тут.
Добре було б, до речі, я тут на кут посадить. О. Угу. Так, это что такое? Это нечто кволое, нецікаве. О! О! Ось гэта тое, што мне трэба. Вот так, шикоўна. Так, і... О, яшчэ, глядзіце, якое... Чаромха! Я баць, чаму я цябе раней не бачыў? Ці гэта акацыя? Ці гэта чаромха? Не, гэта нешта такое. Не тое, не другое. Бачыце гэтыя кветкі? Гэта падобна на чарэшню, мабыць, нават ці яблыня нейкая, бачыце? Пялёсткі. Ну, чарэшня нейкая. Так, ось тут яшчэ квола. Тут трэба пасадзіць нейкія, не ведаю, хмызы. Так, сосны гэта выдатна, люблю сосны. А гэта што? Хто ведае, што гэта, падкажыце. Ось я тут, напэўна, яе ваткну. Яна лепш тут будзе выглядаць. Так, хмызы малыя ё. Занадта вялікія. Во. Ось так. Шикоўна. Не ведаю, як вам, а мне падабаецца. Ля, ашалець. Вось гэта акацыя, бачыце, па лісцях бачна. Жоўтая акацыя чамусьці. Ну няхай. Прыгажусь якая. А ну сюды. Не, ну гэта не чарэшня, не вішня. Ну дакладна, бляха. Што гэта? Можа нейкая груша? Так, добра, панесліся спаць. Мы на сёння скончылі, напрацаваліся. Ты толькі гэты калгас будаваў? Ну так, гэта наш адзіны і першы. Чакай, куды я пабег? Дзе хата гэтага дзеда? Вось яна. Мы яшчэ, дарэчы, пабудуем сабе таксама сядзібу. Зробім сабе дарожкі, плот усялякі. Там будзе супер. Колькі часу на гэта сышло? Слухай, не вельмі шмат. Не вельмі шмат. У мяне быў шэраг відэа на ютубе, я рабіў па сцэнарах. І колькі там у мяне на яго пайшло? Ну, толькі апошнія там прыблізна 200 гадзін. На 8 серый, падаецца. Ну, в реальной гульні 200 гадзін. Таму што некаторыя серыі займалі ажно па 50 гадзін. Каб усё было больш-менш асэнсавана зроблена. Вось, гэта была адзіная праблема. Чэрвень на двары. У нас 353 тысячы на рахунку. Давай паглядзім. Яшчэ рана, правда ж, збожжа збіраць. Вось, да ліпня яна павінна будзе ў нас спець. Стадыя росту, пшаніца, усё добра. Вось, карацей, тут каля 260 гадзін гульні зараз укладзеным. Але мы тут, дарэчы, простыя словы, мы не гуляемся, так бы мовіць, з нейкімі шорткатамі. То бок, я не выкарыстоўваю звычайную тактыку, калі ты купляеш сабе поле. Тут жа ж ёсць такая магчымасць, раптам ты не ведаў, не гуляў, што можаш набыць сабе поле, сабраць ураджай і прадаць гэтае поле за той самы кошт, які ты ўзяў. Вось. І за кошт гэтага ты можаш падняцца. Літаральна ты гуляеш 1 год,
календарнай у гульні. А гэта прыблізна можа быць гадзіна рэальнага часу. І потым проста збіраеш ураджай. І такім чынам ты літаральна павышаеш сваю плацежаздольнасць у 10 разоў проста за один год. Ну і пабудаваць гэта тое самае, што ў мяне зараз ёсць за, ну не ведаю, 10 гадзін геймплею, напрыклад. Не як зараз гэта 250. Рэжым для аматараў дажынак. Можа і так быць. Нарэчы, я забыўся, калі там воўна ў нас прадаецца па самых вялікіх коштах. Мне падаецца, штосьці падказвае у чэрвені. Зараз праверым. Размяркую воўну і потым ужо праверым. Бо ў мяне там назбіралася, трэба адвозіць. Яшчэ не забываймася, што мы тут павінны пасадзіць, выкупіць поле велічэзнае на 780 тысячаў, якое каштуе, для бавоўны. Так, не хапіла, трэба сюды прынесці пакуначак. Для бавоўны, каб у нас была вытворчасць не толькі ваўнянай тканіны, але і баваўнянай таксама. Так, спадзяюся, у нашых працаўнікоў на палях такі самы музон гучыць. Я штосьці ў гэтым вельмі моцна сумняюся. Так, давай сюди. Плюс 100 да бадзёрасці, аптымізму, агрэгатку жыцці. Ну так, калі б так толькі было. Так, запакавалі, гэты чапаць не буду. Слухайце, так, што ў нас па траве? Тут скончылася, сюды трэба падвесці, тут адзін... Тут хапае, тут не трэба дакідаць, сюды трэба дакідаць. І, падаецца, сюды таксама трэба дакідаць, так? Так. Хадзі сюды. Заціснулі, паляцелі. Зараз пакормім ты яшчэ два. О, глядзіце, у кароў нічога няма. Трэба будзе ім закінуць. Раней нешта не разумеў, калі мой сябра гуляў гэта.
А не разумею тому, што збоку яно выглядае не вельмі цікава, ці што? Пакуль сам не сядзеш, хутчэй за ўсё. А тут, гляжу, нават захацелася самому. Ай, так заўсёды. Як бачыш, як хтосьці гуляе, нешта там атрымліваецца, то самому хочацца. Гэта ведаеш, як у танках. Вось не гуляеш, як толькі пачнеш некага блогера глядзець, курва, так карціць, запусціць і пагуляць, што проста ашалець. Так, тут усё. Астатняе мы кінем каровам. Мяне лёгка зачапіць рознымі менеджерскімі гульнямі. Ну што паробіш? Гэта ведаеш, хутчэй за ўсё проста ад чаго ўзнікае. Праз тое, што ў жыцці не адчуваеш сябе спакойна, і асноўны хіп пры гэтым ты вызначаеш як недастатак, недахоп, хутчэй так, недахоп кантролю. Вось так. І гульні гэта мусіць кампенсаваць. А ёп, твою зачапілася. Так што тут трэба акуратна. Калі сапраўды тут недахоп кантролю, то варта падумаць, як яго палепшыць, а ўжо потым сядаць за гэтыя гульні. На мой погляд. Ой, нешта я. Оп. Напрыклад, я тропіка паспрабаваў, дагэтуль ж сам вяртаюсь. Дыктатар. Табе не хапае дыктатараў у жыцці. Так, што мы тут? Всё. Падсунуць крыху, каб дакладна хапіла ежы. Так, тут мы зрабілі, тут зрабілі. Хадзім паглядзім, пшаніцу мы паглядзелі. Гэтыя самі па сабе... О, ля, слухайце, гэтыя цяляты ўжо жруць. Нармалёва так, слухайце, цюка з'елі. Шалець. Так, давай сюды. Не, я там добры, шчыра, амаль не падмалёваю на выбары. Ты разумееш, як гэта гучыць? Сапраўды па-дыктатарску. Ну што вы, ну я амаль што нічога не падкідваю там. Вітаю, трейдер TTV, вітаю. Бульбу ўжо збіралі? Не, глядзі, яшчэ чэрвень. Мы рухаемся толькі да гэтага. Зараз падбягу да поля свайго, бачыш, да гарызонта. Як па класіцы. Поле мусіць быць ад гарызонта да гарызонту. Ад небасхіла да небасхіла, карацей. Нармалёва, яшчэ не заквітнела нават. Яшчэ бурак цукровы вот у нас тут пачаў. Ну, нармалёва пайшоў. Нешта гэты бот напаскудзіў, бачыце, радочак прапусціў. Так, слухайце, а там... Не, яшчэ зялёная пшаніца наша. Всё добра, так. Глядзіце, 354 тысячы грашэй у нас. Плюс-мінус. Рэчы, вось... Не, ну тут ужо не пасадзіць там дрэва, але бачыце, як... Ой, я просто абажаю гэтыя рэчы з дрэвамі усялякімі. Лес для мяне высаджваць, гэта проста ашмарэнна. Ля, якая прыгажосць стала. Бачыце бярозку гэтую? Беленькая, зялёненькія лісты. Оу. Чакай, калі ў нас тут кветкі былі, а садавіна нейкая вырасце ці не? Вось што цікава. Курва, я яшчэ ўпердолю сюды гэтый мёду. Вось я адказваю вам. Хачу пчальнікоў паставіць шмат. Гэтае дрэва мне ўвогуле невядомае, што гэта такое. Высадзілі.
Чакайце, а гэтыя вось малыя. Яны былі ружовыя, калі мы іх сажалі. О, нават тут яшчэ засталіся кветачкі. Ну гэта мусіць быць сліва нейкая, правда? Я хачу яшчэ Совет Рэпаблік пагуляць, але пасля агляду Стромаўрудзі вельмі складана атрымалася. Мне таксама падаецца, што гэта не тая гульня, якая вартая увагі. Яна нейкая хмурая, такая сумная. Карацей, не мая. Будуць чыпсы ці картоплі фры. Мы пакуль што меркавалі толькі на продаж. Я пакуль разглядаў такую магчымасць, што мы збіраем і прадаем. Я гэта яшчэ прадпрыемства не ставіў. Адзінае, што, бачыце, хацеў паглядзець, колькі каштуе тэхніка для збірання. Мне патрэбны камбайн на бульбу. Так, цюкаванне карніплоду. Вось тут. Гэта бурак. Саджалка, а гэта што? Бульбазбіральны камбайн. Во, вось гэта хутчэй за ўсё. 205. Слухайце, не такі ўжо і касмічны кошт. 12 метраў. Ну, то бок 12 тонн ён збірае, потым мы будзем пад'язджаць, забіраць. Нармалёва. Нармалёва, там больш, што ён пад тэхніку, гэта проста выдатна. А вось гэта што? У гэтага 22 тонны. Во, мне такі патрэбны. Ён збірае 3 метра. Ну, слухайце, я хачу гэты. Адзін, што грошай трэба дохуя. А тут і бортніца, і фрукты з дрэва збіраць тэхніка маецца. Гэта ўсё на модах. Садавіну вырошчваць гэта па модах. Адзінае, што па дэфолце даступнае, гэта аліўкі і вінаград. А можа краще ўзяць у аренду? Так, хутчэй за ўсё так і будзе, таму што 600 000 занадта шмат. Можна было б і гэты ўзяць, дарэчы, але ж яго 12 тонн, ну, маецца на ўвазе ёмістасць. Вось, то я занадта хутка буду пад'язджаць да яго, мне падаецца. Вось. А гэтага можна ўзяць, бачыце, 22,5 тонны. Нармалёва будзе. У мяне колькі там 2 прычэпы. Вось, паглядзім, ці зможам мы проста пад'язджаць, забіраць. А вось, і адвозіць на продаж. Карацей, нармаз. Нармаз. Што мы маем тут? Які прыгажун. Які прыгажун. Халера. Ля, ось гэта тэхніка. Так, усё тут хіба што. Тут сіла сцягаць, гэта наразаць, не цікава. Так, што я хацеў? Я яшчэ хацеў паглядзець цэны. Мне патрэбная цана на воўну зараз. Гэта бавоўна, а дзе воўна? Ты дзе? ДГВ воўна. Вон. Я праебаў, трэба было ў красавіку прадаваць. Трэба было ў красавіку гэта ўсё прадаваць. А гэта, мне падаецца, мае радзільні. 1, 2, 3. Весці вось сюды, мабыць, варта. Так, выбачаюся, трэба паглядзець. Блядь. Выбачаюся, там нешта. 12 PM UK time. Гэта па Польшчы будзе першая гадзіна дня, падаецца, так? Калі так, то яшчэ не блага. Тож могуць мне зараз сапсаваць планы на заўтрашні стрым. Чакай, 300. 4000 евро. 3500. Слухайце, я буду зноўку лепш год збіраць да красавіку. Таму што на адной тонне губляць 400 евро, гэта за дохуя. Гэта 10%. Больш за 10%. Вось зараз у чэрвені, што я прачнуўся.
Ой, треба було продавати тоді. Так. Мистер 8-бит потато, это что такое? Девоз AD1. Не ведаю. Бортництво, до речі, тут ёсць. Хоча може, до речі, і поставить собі краху тут пчальников. Ось на гэтым сваім полі. Под дрэвамі, мне падаецца, было б няблага. Толькі што, наколькі я памятаю, яны сотку каштуюць, гэта шмат. Жывёлы, коровы, коні, свінні, овцы, куры, ось пчолы. «33 вуліка лангстрота». О, бачите? Мне падаецца, яны тут просто выдатнейшым чынам паўстануць. Так, калісьці на п'янцы на прыродзе з сябрамі дайшлі ў разважанне да таго, што ўсё харчаванне чалавецтва трымаецца толькі на тым, што пчолы апыляюць і зямля дасці. І калі нешта зламаецца, нам усім гамон, так? Менавіта так. Перекрываецца трэба што? А чаму? А, тут дрэва, тыпу. Тише, куда ты на голову ставишь. Все. Ох, загулі. Працують. Так, треба тільки поглядіти, каб у нас яны былі на продаж. Сарай с открытым выходом для кур. А где мы такое купляли? Я уже не памятаю. Так, ну можна было, до речі, поставити нешта больш прышпільнае, у сэнсе, калі раптам яны не рэгулююцца. Вось мы тут такія пчальнікі ставілі, бачыце? Скончылі спадзяваннем, што вучоныя навучацца будаваць бялкі ў прамысловых маштабах. Пакуль што яны дарагія, але так, гэта ўжо магчыма. Вось такіх пчол мы яшчэ набылі, мне падаецца. Можна было выкарыстаць і іх. Так, зноўку нешта там прыляцела, выбачаюся. Добра. Хай будзе. Ой, холера ясная. Чатик зажаніў. Так, усё. Так, пабудавалі, пчальнікі паставілі, пайшлі адпачываць. Наступны месяц у нас збор ураджаю першага нашага ў гэтым годзе. Пшанічка будзе. Ён нібыта кіруе. Зразумела. Пататыч, зразумела. Гэта вось пра гэты. Тыпу ён да нас належыць зараз гэты курнік. Атрымліваецца, што так? Ля, сапраўды гэта наша. Ну, глядзіце, мы зараз збяром пшаніцу. Я меркую, хлеб мы не будзем вырабляць. А вось гэтых хлопцаў так. Дзяўчынак мы таксама набудзем. Калі ўжо у нас курнік стаіць тут, хай сабе невялічкі. Карацей, пайшлі спаць. Потым сядзелі нейкія паніклыя, сапсавалі настрой самі сабе, дабухались. Эх, хлопцы.
Так, ну что, готова пшеничка. Ля. Выдатно. Зараз мы посадим сюди нашого бота якого-небудь. Так, курений драманбейс. Плюс-мінус, так. Я бачу, там у нас ось гэта стаіць для зерніка. Млын, дарэчы, ачмурэны, толькі ён гэтыя 20 тонн зерні, ён, бляха, з'есці менш, чым за дзень. Наколькі я памятаю, паўдні паспатрэбілася яму. І хлеб таксама быў выпечаны за адзін дзень і праданы. Так, соломку збіраем, малайчына. Выдатна. Пакуль ён там ездзіць, давай мы пазбіраем сваю воўну. Ой, куды я паляцеў? Машнінскі, вітанкі. Вітанкі, шановні, як твої справи? Я ўжо забыўся, во што ты гуляў апошні раз? Можа, я нават трансляцыю прапусціў, нешта не ўзгадаю ніяк. Здароўкі, фермеры. Здароўкі, паладзін. А ты што, ў горадзе выгадаваўся і ўсё, уже не фермер? Ужо гарадскі, а? Фацэтны, які, паглядзіце на яго. Plague Tale паходзім пра французскую чуму. О, слухай, так, сапраўды я прапусціў трансляцыю твою, бо не памятаю. А паладзін бач які? Всё ўжо, ён ужо не фермер у нас. Вучоны занадта каровам хвасты круціць. Як справы, паладзін? Што цікавага адбылося на выходных? Я ж блакітны крывы народжаны ў райцэнтры, а шалець, ты паглядзі на яго, га? Кажу, фацэтны, дык ён франт натуральны, шляхта. Хіба што казу на карцінках разглядаў толькі. У вучэбніку. Не тое, што вы селюкі, не кажы, ну. У пятніцу у Ведзьмара гулялі, бляха, першае слова, упершыню слова ўбачыў. Вось, дык, дзякуй Богу, вожак патлумачыў, што сапраўды ў беларускай маецца такі тэрмін, як сяліба. Я ніколі яго не чуў, але было вельмі прыемна, што дазнаўся. О, вожак тут, шо вы головы? Вітанкі, вожачак, рады цябе бачыць. Бачыш, дзякую цябе, за як гэта кажуць, хтосьці там за вочы кепская кажа, а я табе падзяку аказваю. Разумееш, які ты ўплыў маеш на грамадства, дзякуючы сваім шортам і перакладам і агучцы? Вось так вось. Вось так жывеш і не ведаеш нават, цяпер ведаеш. Сяліба гэта як паселішча, тыпу так. Сяліба гэта як нейкая новая вёска. Ой, халера, чакай, куды гэта я? А ну аддай.
Так, шчасце мне ўражанне, што да наступнага году я тут усё закідаю. Волною пад самы дах. Так, чакайце, вожачак, прачытаю, толькі закінуў апошні гэты пакуначак. О, выдатна. Бачыце? Гармонія. Так. Размаўляй з разумнымі людзьмі, станавіся сам разумнейшым. Мае словы проста з языка зняў. Я тое самае сваёй дачцэ кажу. Які ўплыў я маю на тыя 130 чалавек? Ну, бачыш, маеш. Моцны ўплыў, вожык, сапраўды. Бачыш, не я адзіны, але вельмі важны ўплыў на 130 чалавек, шалець. Хтосьці нават і на аднаго не мае. Вось хто мае дзяцей сваіх, той мяне зразумее. Жывеш за імі ўсё жыццё, а потым кажуць яны табе, што бацька, ты ёлуб дурны, ніхуя ты не разумееш у гэтым жыцці. Ты такі, блядь. Як тут у нас? 4700. Вучу трасянец 19-го. Якасна атрымліваецца, добра. Чакайце. Селюкі, так, тут і тут склад працуеш. Чакай, санкцыя, ніхто не купляе твою волну. Не, Паладзін, гэта я забыўся. Гэта мы пачалі гуляць, таму што паколькі гэта было ажно 2 тыдні таму, я забыўся, што трэба было прадаваць. І прыйдзецца чакаць наступнага году. Я падумаў, сялібка як селеба, а селебрыцы толькі ў іншы бок. Маўляў, сяліба гэта сяляне. Слухай, фэй, а гэта тэорыя, а гэта заяўка. Сяліба, селеба. Приехала FIFA ў горад, думала сялеба, а выявілася, што сяліба. Гэта аж маральна, хлопцы, сяліба. Сапраўды, вожык. Гэта тая, карацей, з каго вёску яшчэ не выкінулі, хаця сама яна з'ехала з вёскі даўно. Як вам жніво? Пайшло, поехало. Шо? Прыгажосць, да не тое слово. Каб ще быў Джон Дзір нейкі, ведаеш, такі на 18 метраў з жаткаю. Ух! Гэтае поле за 2 праходы. Шмяк і гатова. Альсевіч казаў, што ты збіраешся майстар крузіса праходзіць, калі ён скочыць пераклад. Не зусім так гэта выглядае, Паладзін, гэта будзе выглядаць наступным чынам. У мяне ў плане зараз будзе прайсці да канца Dead Space, які мы праходзім рамайстар. І ты ведаеш, на апошнім стрыме я вырашыў, што ўсё, хопіць з Dead Space'ам, я не буду праходзіць другую, трэцюю частку, таму што ён для мяне нудны. Выбачаюся, але памятаю, што ў ютубскім чаціку хтосьці вельмі добра падкрэсліў, ці Візантік, падаецца, ён зайшоў. Вось, і запытаўся, ці не лічу яго нудным. Сапраўды лічу, мне гэтая гульня не заходзіць, таму мы пройдзем першую адзіную частку, пераключымся потым на Сталкера другога, пройдзем Сталкер другі, і потым ужо будзе Крайзіс. Вось так гэта будзе выглядаць. Прыгажосць, а як жа Гамсельмаш? Ну, Гамсельмаш не робіць жа ж на 18 метраў жаткі, правда? І ёмістасць, каб была на 25 тонн, падаецца там. Ты б, можа, папрасіў яго файлы тэкставыя падрэдагаваць, бо там ёсць што правіць. Я б з задавальненнем, адзінае толькі, каб ён хацеў гэтага. Я ж не супраць. Я знайду час, тым больш, што, хлопцы, ведаеце што? Я ж вам не сказаў.
Я ж вагулам вас нічога не паведаміў. У пятніцу ўвечары я сеў глядзець, як звычайна гэта бывае, пакінуў стрымы іншых гульцоў на фоне, а сам сеў перакладаць Ведзьмара, і я дабіў Ведзьмара да самага канца. Уяўляеце, я пераклаў апошні файл, які быў даступны, я там напісаў Змітраку, каб ён закінуў яшчэ адзін, як найменш. Вось, але пакуль што я нічога не закінуў. Таму, каму Альсевіч раптам будзе што рэдагаваць, звяртайся, час вольны ёсць, як найменей 2 гадзіны на дзень, лёгка. Да ты шо, так, Фэй, бачыш? Там мусіць быць яшчэ файлы, разумееце? Там мусіць быць яшчэ файлы. Я не веру, што яшчэ файлаў няма. Вось, калі раптам гэта быў апошні файл, вось, і больш нічога нема запампоўваць, то атрымліваецца, што Ведзьмар перакладзены. Трэба толькі рэдакцыю чакаць. Каб усё было перачытана, выпраўлена і гэтак далей. Дабілі такі ці не? Я пераклаў... Глядзі, там у нас 4 файлы знаходзілася. Так? Хутчэй за ўсё, ёсць яшчэ. Агулам у гульні я памятаю, што выкарыстоўваецца 12 контент-файлаў. Вось. Адзінае, я не ведаю, ці сінхразанізавана гэта з гэтым перакладам, ці не. Упэўнены, што не, таму што з улікам таго, што беларусізатар выходзіў, памятаеш, я казаў, на 50% DLC і 70% асноўнай гульні, пераклад гэты. Вось, адпаведна, я лічу, што павінна быць яшчэ 2 файлы. То бок, павінна быць 6 у такім выпадку, 5 і 6 яшчэ. Вось, каб адпавядаць агульнаму аб'ёму гульні і таму працэнтаванню, якое нам выдаваў Змітрук раней. Вось. Калі раптам... Оля, 99% улезла. Паглядзіце толькі на гэта. Просто ашалець. Просто што ты? Вэй-вэй. Так, а ну, выцягвай свою трубу. Мы поедем на наступное поле зараз. Вось, таму мусіць быць яшчэ 2 файлы. А калі не, то вось такая навіна. Усё. Пачалася, паганяліся за доўгай жаткай. Так. Справа не ў памеры. Простае слово. Памер не мае значэння, ага. А як гэтыя файлы выглядаюць? JSON нейкі, так, JSON. Менавіта JSON-чык. Складаемся, паехалі другое поле збіраць. Пакуль ён будзе збіраць, мы зараз купім птушак туды, да курніка таго. Слухайце, а можа яшчэ аднаго курніка пабудаваць, велічэзнага такога? Трэба паглядзець, колькі ім зерніка патрэбна, а то зараз я разаруся. Занадта шмат, калі будзе выдавацца на... Вось гэтае поле, бачыце? Стоп. Чыё поле? Гэта ж не маё поле. Дай паглядзець. Гэта не пшаніца. Гэта авёс. Аўсянае поле. Ну, хай сабе. Так, якіх ён памераў, каб усе варыянты ўсіх дыялогаў там былі... Слухай, цяжка мне сказаць. Памераў ты маеш на ўвазе колькасць слоў? Ці памераў у вагі, мегабайты, то бок. Калі мегабайты, то я табе шчыра кажучы не скажу, бо ў гэтым веб-інтэрфейсе там не памятаю, каб дзесьці было напісанае. О, давай, пад'язджай крыху. О, малайчынка. Так, а мы да курніка пабеглі. Нам яшчэ трэба вось гэтыя сабраць, зацюкаваць. И будут у нас свойские яйки. Ну, такі курнік, конечно, кончены. Не вельмі прываблівы, правда? 6-месячныя альбо малыя зусім.
Як гэта тут вызначыцца? Хайте, я тут, бляха, ў 10 разоў больш каштуе, а 6 месяцаў пачакаць, хай будзе. О, не так, трэба вось так. Оп, 20-ка. Давай. О, ля. Своя птушка маецца. Ха-ха-ха. Все, пайшлі. Зараз зацыкінем, крахуем корму. Шкада, што я на плойцы ў Вядзьмара гуляю, ніякай беларусізацыі. Ну, трэба чакаць табе публікацыі. То бок беларусізацыя ў цябе будзе, яна будзе даступная праз Steam, дакладна. Праз... Што яшчэ хацелі яны, чакай. Нейкая платформа яшчэ ёсць. Таксама я забуўся, як яна назавецца. Даволі папулярная з модамі. Nexus Mods. Вось так я назавецца. Так, а мне што сюды трэба скідаць гэтыя зерні? Тушачкі мае, вы будзеце пшанічку? Так, куды, дарэчы? Назад. Оп, оп, усё. Колькі? Та, ёп, гэтым. Усё. Поехали. Я лишу, там закрытая система. А я не ведаю, слухай, на плойцу. Я табе не дам параду, на жаль, бо не ведаю, на шчыра кажучы. Але мне падаецца, калі ты гуляеш на плойцы, там жа ж ты са Steam я усталёўваеш на плойку з крамы Steam, ці нейкая там PlayStation крама свая асабістая. Не, там своя ну халера, ну тады так, спачуваю. Трэба будзе неяк размаўляць з хлопцамі на гэты конт, таму што сапраўды шмат хто ж гуляе з плойкі. І варта было б даць магчымасць пагуляць. Так. Патрэбны мод на FC25, дзе можна будзе падключаць да збору ураджаю ваенкому чыноўнікаў і дзяцей. Так і назовем, Лукашенко мод, не? З кансолі можна ламаць, каб потым можна было ўсталёўваць пірацкія гульні, але там такія танцы з бубнамі, што лепей купіць самую гульню. Вядома. Вядома. Так, глядзіце гэта, і мне трэба зараз вось гэтае. Мне трэба сабраць соломку, бо кароўкі у нас патрабуюць соломы. Так, я ведаю, як трэба прадаць PS і набыць ПК. Ну, і таксама я разглядаю гэта як магчымасць. Я разумею, што, дарэчы, плойка PlayStation і, адпаведна, Sony яшчэ змагаюцца за тое, каб застацца на рынку, але ж гэта памылка з іх боку, на мой погляд, што яны кансольны рынок абмяжоўваюць. Ці лепей казаць так, яны размяжоўваюць кансольны рынок і як яго ПКшны. Все ж таки ПК больш прыдатны для гульняў зараз, для сучасных гульняў. Праўда ж? Шкада, што толькі ёсць гэтыя эксклюзівы. Не варыянт, збіраць ПК цалкам не для мяне, нічога не разумею, як там што да чаго падбіраць. Хлопча, табе трэба ісці да Лепуса. Просто вельмі тэрмінова, вельмі пільна. Ідзі да Лепуса. Ён табе ўсё распавядзе, што, як, да чаго. Ён жа ж спецыялізуецца ў нас у Літве. Вось, і збірае кампы знаёмым і суседзям.
Там дядька спец, во-во. Не абы што якое. Я бачу відэа, дзе ён сабраў ПК для падпісчыка файнае. Дык гэта проста відэа, маленечка, там жа ж ніяк не падкрэсліваецца ягоная дасведчанасць, а гэты чалавек, можа вожачак яго даўжэй за мяне ведае, але наколькі я разумею, ён яшчэ гэтым займаўся ў Беларусі, то бок там 10годдзі працы і досведу. Хвайна, охвісна. Стоять. Куди полетел? Так, да, потом хотел спытать, можете якостью радио поменьшить? Хутка жре трафик. До речі, Машнінський, слухай, ось Льоха добре питання піднес. Коли там може буде нейка інфа про радіоголос? А то ось досюль ще написано хутка деталі, ніяких деталей нема. Бо сам я регулярно його включаю послухати. Шкода тільки що на ютубі нельга музику, так би я стримів під її. А на что пытаешь написано ж хутка. Блять. Для дебіла ж написали, сапраўды. Выбачаюся, Машнінскі, гэта я так, не падумаўшы. Працуем кожны дзень, пишуць. Так, кады канал, што ты пытаеш напісана ж так, гэта трэба тут чацвер, што кожны раз сёння прыходзіце завтра. Пасля дождачку, ага. Што ты смеешься, Фэдли лохлоў? Я не смеюся. Я рагачу, наўпрост. Мабыць, для жонцы потым ёй для працы будзе трэба ПК? Не, мне падаецца, для працы лепш за наут нічога не будзе. Бо я нават сябе планую набываць. Менавіта для працы, каб там нічога лішняга не было ўсталяваным. Бо сапраўды часам выбачаюся, але мяне заёбваюць гэтыя рэчы, калі, напрыклад, ідзе стрым і нешта пілімкае, нешта адцягвае маю ўвагу. А так пастаўлю сабе трэцім маніторам яго. І вось, і буду толькі там сядзець па працоўных пытаннях. Каб ПК вызваліць ад непатрэбных, ведаеце. Teams гэты, ён, падаецца, зжырае ледзь не траціну майго АЗУ на бягучы момант. Так, ну што? Я, бать, у нас тут просто... Та чакай ты, божахна. Цюкоў мала, глядзіце. 3 цюкі саломы з гэтага поля, фу-фу-фу. Полетели туды. Ось, то паставіць не ведаю, толькі яшчэ была думка Mac, але потым я пакамунікаваў крыху з нашымі сісадмінамі, пакамунікаваў з гэтымі хлопцамі, якія на праектах у мяне працуюць. І ўсе аднагалосна сказалі, ябаць у гарло гэта Mac, толькі калі там няма шаі агенту. Вось, трэба Windows ставіць і ўсё, не дурыць галавы нікому. Бо з Mac'ам занадта шмат зараз на сённяшні дзень. Праца, якая не патрэбная. Mac гаўно. Вось з Фэя, плюс-мінус пара чалавек так і адказала, што на сённяшні дзень Mac сапраўды гаўняшка. Оля, ўжо поўная.
Повний бункер уже назбирав, малече, ухваляю. Яны просто не умеют варить. Осуджаю, Леха. Какая жудость. А пью и думаешь, лучше одну. Да, ні, там 3D-мастацтво. А, ну все, то питання нема, вибачаюся, так. Тому тільки поки ноут не витримає. Ну, ёсць адпаведныя ноуты, не ведаю толькі як яны ў эксплуатацыі, нічога не беруся казаць, просто што мадэлі выключна для 3D-модэлераў выпускаюць, гэта я ведаю дакладна. Вось, але калі у гэтым справа вядома, так, тут ты маеш рацыю, простае слово, што з гэтым ужо нічога не зрабіць. Лепш ПК, тут просто зменю відэакартку, дадаў АЗУ ці штосьці падобнае і пытанне закрыў. Так, все, поехали, скинем гэта зараз у наш бункер збожжавы. Я ў Польшчы быў прыемна здзіўлены, як Мак спакойна расце сябе паўсюль і ніхто не выклікае участковага. Так, гэта вожык тое самае ў нас было, асабліва моей жонцы. Калі яна ўсё гэта я побачыла, што Мак расце, спакойна, палявы маецца на ўвазе. Ці лугавы, я не ведаю, уже там не памятаю, як дакладна завецца, ён такі дробны. Ніхто яго не косіць, не вырывае і не збірае, дарэчы. То вельмі важна. У Літве таксама, прямо ў цэнтры. А вожык, дарэчы, ты заўважаў, што на палянках гэтых, ну, тыпу, в астравах бяспечнасці, гэтак далей, высаджваюць кветкавыя зборы усялякія. Там, дарэчы, сапраўды шмат маку часам бывае. У нас у Беластоку так было, напрыклад, у мінулым годзе. Вось, у гэтым годзе нейкія іншыя кветкі павысаджвалі, але ў мінулым годзе была проста шалёная колькасць маку. Так, куды цябе, курва, высыпаць? Я ўжо забыўся. На гэты млын. Ой, бля, не на млын, што я раблю? Зернасховішча у мяне тут. Вось дурень. А? Золото? Все, поехали за наступным. Так, яшчэ трэба будзе падумаць наконт цукровага бурака, таму што ён мне ж патрэбны выключна для біягазавого заводу. Для яго ж іншая прылада патрэбная для збору. Бульбяны гэты камбайн, ён будзе тут працаваць, а тут нешта сваё. Так, поехали. 3900. Хаця можа пазбіраць, каб не чакаць. Вось, узяць ды пазбіраць салому.
Так, ну сюда придется ехать уже каким-нибудь причепчиком. Так, потом сюда. О, до речі, ми ж там собрали урожай, то варто було поставити сюди, кап заорали землю. Готовы. Давай, худший. Так, поехали далее. До речі, я все думаю, чи варто купляти той поле ячменю, яке там зараз со спілом. Може варто набити. З ячменя все одно ж солома, та і дві зерні так само пасує для того, як птушку кормити. В порівнянні з пшеницею тут ніяка розниця, єдине, що коли вже хліб пекче, то відомо, що ячмень не підходить для випікання хліба.
Так, давай ты отсюль. Тікай, тікай, тікай. Зараз подумаю. Тут уже амаль што скончылі, там усё роўна трэба араць, тут трэба араць, а там можна просто сабраць, пакуль усё гэта арэцца. Барануецца, потым будзем высаджваць яшчэ. Калі прыйдзе час. Так, давай ты бліжэй туды. Стоп, тут пшеницу скинуть. Там поле невялічка, хутчэй за ўсё хопіць нам проста аднаго камбайну, каб яно ўсё ў бункеры яму паляцела. Гэты ячмень. Так, набыццё, калі ласачка. Адсыпьте мне гэтага поля, 42-е. Так, сюды. 93 тысячи усяго. Мая. Пайшоў збіраць. Тут мы салому таксама дазбіраем, поедзем на тое поле, станем. Сюды нам трэба будзе прыцягнуць яшчэ прычэпчык, каб сабраць гэтую салому, давесці на... до коров наших. Сюда, так. Поднимаем, выкидаем.
Один тёк? Только один, добре. Давай туди ближей. Добре, поехали, заберем наши тюки. Тут яшчэ ляжыць 3, но 3 мы можем перенести вручную. Оу, а что это такое было? Бульба квітнее. Так, ведаеце, што яшчэ спачатку? Не, ось сюды. Зараз я поставлю сюды, каб ён араў зямлю. Каб не губляць час. Так, где наши плуги? Там 2. Так. Пошли збирать. Там уже есть адчуванне, што хутка ячмень назбіраецца. А нам ще трэба вызваліць наш прычэп ад пшаніцы. Все, павезлі гэта да хат, дакладненька за дэкароўнікам.
Так, а мне падаецца, ці там комбайн просто стаіць у полі зараз. Чакаю на выгрузку. Падаецца, паведамленне было б нейкае, правда ж? Працую. Добра. Давай, паляцелі. Нам трэба скінуць гэтае. Потым павернемся за ячменём. Ух, наступны стрым у нас будзе пакутлівы, мы ўвесь стрым будзем збіраць бульбу, ёсць такое адчуванне. Таму што на гэтым мы скончым па сутнасці пшаніцаю, ячменём гэтым, саломаю. Вось, яшчэ што-небудзь такое паробім, дачакаемся, пакуль саспее бульба. А, ну так, яшчэ ранне баранаванне наперадзе. Так, сюды. Вось яшчэ гэтую зрабіць. Салому. Не забыцца. Коровки мои. Так, як мы тут проедем, ці не? Ну, амаль што роўна. Амаль, кажа, роўна. Трэба яшчэ будзе гэтае поле набыць. Так, усё, сталі побач. Сюды, не, вось сюды, так. Давай. Ну, не чапляйся. Так, гэта апошняя з прычэпа. Усё пайшло, усё увайшло. Так, і гэтае трышча прынесці. Так, апошняя там будзе з гэтага боку. Пчальнікі гудуць, гэта выдатная прыкмета. Знікнеш? Знік, добра. Так, гатова, гатова. Наступна, гэта сабраць ячмень. 8 тонн паспеў назбіраць. Слухайце, я меў рацыю, што павінна яно ўлезці яму ўсё ў адзін гэты. Ой, у адзін бункер ягоны. Так, адпаведна, ведаеце што? Яшчэ гэта будзе пазбіраем. Стоп. А чаму ты не хочаш збіраць? Таму што быў вышэй.
Так, колькі тут будзе, магчыма, 5 сцюкоў яшчэ. Выглядае, як на унітазе сяджу. У сэнсе. Ты пра што зараз? Что ты такое кажешь, Лёха? Не бывает так. По крыху так... Фу, блядь. Але ж ты можешь быть ты мерзотным человеком таким? Ну, вось можешь же ж. Ассоциацию его. Так, глядзіце, мы гэтае поле хутчэй за ўсё прадамо, таму што я не ведаю, на што яно мне не патрэбнае. Мне патрэбнае тое велічэзнае, каб бавоўну пасадзіць. Вось, пакуль што я так зраблю, вось гэтак. Ага. Усё сабралі, паехалі, зараз выгрузім гэта ў наш бункер. Ведаеш пацалунак Нептуна? Не, я такога не ведаю. Твой род. Так, я, мабыць, тут не праедаваць, лепш тут. Надзейней тут. Просто ось так хобана, адразу з комбайна туди. Пайшло зерня по трубах. Ось так, крыху аўсу, крыху пшаніцы. До речі, гэта авёс было, не пшаніца. Ой, а не ячмень. Паркуемся. Треба так припаркуватися, каб можна було за спиною гэтага комбайна бегаць. Ось так. Так, гэтае мы ставім на месца. Чапляем, дарэчы, на яго. Так, на яго. Зараз плуга зачэпім, хай ён там арэ. Пацалунак Нептуна — гэта калі сена падае і кроплі трапляюцца на дубу. І каплі, кроплі трапляюцца на дубу. Ніхуя не зразумеў. Все сюди. Все, погнали, будем орать землю. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Ну не сено. Чекай, блядь. З вами алегоры, з вашими гэтымі асацыяцыямі. Нам трэба картинку з мемом скинуть. Добре, зараз чакай. Даеду толькі, каб паставіць яго араць. Все, так. Назираем пакуль за гэтым, а я пагляжу на тое, што мне даслалі. Так.
Яка жудость. Ой, боже, да. Так, чекайте, треба ж збирати. Поцелунок Посейдона. Ой, так, колькі у нас часу засталося? Зусім нічого. Я гляжу, амаль што першая гадзіна дня. Так. Так. Ну, яшчэ, мабыць, гэтую купу таксама падбяру, якая тут ляжыць даволі буйная. Тут аруць, гэтак, ну, па сутнасці, глядзіце. Аранне гэтае мы можам пакінуць і на заўтрашні дзень, маецца на ўвазе, што мы можам легче спаць. Зараз, правда, лепень, у жніўні ўсё роўна бульба не будзе спелая. Вось, таму мне падаецца, што можна зрабіць. Слухайце. Садзіць мы будзем у верасні, падаецца, так, азімую пшаніцу. Да гэтага нам трэба ўсё роўна забаранавацца яшчэ. Роўна не паспеем за сёння. Ну, працягнем на наступным стрыме. Завершым нашы гэтыя земляробчыя працы. Вось, і на наступным стрыме скончым баранаванне. А можа, я проста па-за стрымом гэта скончу. Все роўна гэта будуць рабіць баты. Мне гэткія працы не цікавыя. Вось. І, адпаведна, на наступным стрыме ўжо будзем літаральна збіраць бульбу. Мабыць, набудзем яшчэ тэхнікі, апроч таго, што вынаймуем нешта. Я мяркую, што мы набудзем нейкія цягач з прычэпам для бульбы. Такі, ведаеце, яны звычайна длінныя, па 20 тонн, падаецца, ой, па 20, па 80 тонн туды ўлазіць. Хутчэй такое нешта. Можна і сёння, дарэчы, во. Добрая ідэя. Мы зараз скончым з гэтай саломаю. Вось, і набудзем тэхніку, апроч той ж, якую трэба будзе вынаймоўваць. Камбайн тот, зборчы. А заўтра Лондарк. Так, заўтра Лондарк будзе ў нас. Заўтра Лондарк. Трэба будзе што згадаць, што ў нас там за планы. Так, адсюль я зараз толькі заберу салому, і трэба будзе прадаць гэтае поле адразу. Лондарк, ой-кай ён. Я ведаю, Лёха, як ты ставішся да гэтай гульні. Памыцца абавязкова. Поехали, заберем солому. Дзіўна, што, дарэчы, у мяне гэтыя трактары, якія павінны араць, яны зараз займаюцца перавозкамі, а тыя, што павінны перавозіць, блядь, займаюцца араннем.
Яшчэ адзін бусел ляціць. Дарэчы, паглядзіце, што распрацоўшчыкі замарочыліся, і ў ліпні яны не клінам лятуць, а па адзіночцы. Там колькі іх было весною? 6-7. Так, хоць тут будзе чорны экран. Не понял, не зразумеў так. Прыходжу папиздзець, паслухаць, пасмяяцца. Я зразумеў цябе. Справа не ў гульні, карацей. Так, стоп. Вырубайся. Сюды. Давайте, коровки мои. Вось вам соломки крыху под сраку. Так, ну что? Усё знікла. Давай поглядим. Это я продаем. Продаю. Продать сюда. Так. Коровки мои где? Вось яны. Так. Здароўе 100%, добра. Салома, дзе яна? Ой, ну зусім мало, бачыце. Халера, на 60 кароў патрэбна. Мы колькі закінулі агулам тон? Падаецца, там больш за 100 тонн было. Гэтай саломы. 230 лишь тонн. 20... Да, ну, да, 230 тонн. І гной, чекаем, я, конечно, не разумею, а чаму мы гной не можем збіраць зараз ось сюды, адсюль? Яго тут не малюють чамусьці. А чым ты ім толькі соломы кідаеш, яны сена не жаруць? Во, бач, сена ёсць, сена і трава. Яны адсюль забіраюць, так. Тут яны пачалі ўжо ўсё араць. Выдатна, гэты мусіць ужо скончыць хуценька гэта аранне, а мы, адпаведна, зараз пойдзем, пашукаем, што мы можам сабе набыць для бульбы, каб вазіць. Там прычэп мне патрэбны будзе, гэта дакладна. Прычэпы. Вось, і мне падабаецца во гэтыя. Тут яны для бульбы не пасуюць, і гэтыя не пасуюць, вось гэты пасуе. Клас, так, і гэты пасуе, добра, сюды можна бульбу скідаць. Укром гэты можна, 132 тысячы. Гэта 52 тонны і гэтага бляха. Объему. А тут ніхуя сабе. Ну гэты на 7,5 тонн вагі толь. Гэты на 11,8 тонн. А вось гэты фігаль 9,3, 7,5, 9,3. Гэта не. І гэта, я мяркую, таксама не. Адпаведна, у нас чэмпіён вось гэты, Крона. Адзінае, бачыце, мне засмучвае, што ён высокі. Каб толькі хапіла 11,8 тонн. Каб толькі хапіла вышыні таго камбайну. Я вось за што зараз хвалююся. Карампе. Та ты шо, 11,2 тонны, бачыце? Вагі цягне. По FS21, здаецца, сапсавалася. Так, сена ж з часам падаецца, наколькі памятаю. Не. Я у 19 гуляў, 22 падаецца час, там была, называлася Farm Simulator 22. Нідзе нічога не псавалася. А борцікі апусціць нельга ў Крона. Ой, я тут не ведаю, шчыра кажучы. Ну, але ён лепш за ўсіх выглядае, мне такое ўражанне, правда? Ён і
Величезний такий, шпільний. Добре, нехай буде. Нехай буде. Ні, я не бачу, що тут неповоротний ніякий, чекай. Такі цельні. Метеор, вітанки. Бери 2 по 65. Добра ідея, до речі. Каб гэта было сапраўды гаспадарка свая, то так, а лепш, падаецца... Ну, высокі, курва, высокі. Вось гэта хвалюе мяне. Ён высокі. Калёсы стандартовыя, якія яшчэ шырокія. Ну, шырокія прышпільна выглядаюць, хай будуць. Крышка, ля. Это типу, во, можна будзе адчыніць і зачыніць. Бачыш? Так што яна тут не патрэбная, але вось трэба, можна ведаць. Давай, я буду гэты прычэпчык, калі што прададзім. Згубім крыху грашэй. Нейкае дасягненне нават упала. Добра. Другі камбайн возьмеш у гэты рухомая падлога. Я ведаю, што у іх ва ўсіх тут вось такія кіны выглядаюць, вось у гэтых падлога рушыцца. Трэба зараз узяць будзе цягач. Вось такі. Як вам? Што думаеце на гэты конт? Я б хацеў такі цягач. Нейкі мак. Чакайце, а той прычэп, ён пасуе? Не, і для яго патрэбны звычайны трактар. Бачыце, прычэп такі. То можна не купляць у такім выпадку. Вось цябе ўзяць. Ну, возьми. Давай, мужчына. Ты фермер ці хто? О. Думаю, што мас трэба браць, а то тут одно гаўно прадаецца. Дзякуй, паладзін, за падтрымку маза. Так, усё, пачысцілі, малайцы, селі, адчыкрыжылі яго, паехалі за кронам. О, гэты кончыць уже, бачыце, можна барану будзе падключаць да яго. Ну, хаве, шчыра кажучы, не ведаю, пабачым, як туды закіне гэты камбайн зборачны. Ці закіне агулам. Шыць. Ну, проча даўжозны, просто даўжезны. Так, ведаеце што? Давай мы тебе пакуль скінем. Де наша абарона?
Так, не гэты, бо гэтым. Ля, як акуратно ўсё зрабіў. Помыться. Та не. Помыться, кажу, треба. Ну і па сутнасці на сёння ўсё. Там я ўжо пазастрымаў забараную то вялікае поле, як той скончыць яго араць. Вось, і мы ўжо там на наступным стрымы, як заўсёды, перайдзем да справы, а менавіта з бульбою завершым усё. Акурат такі другая гадзіна пачалася, таму мне падаецца, выдатна ўсё атрымалася. Вось так, бачыце. Шыкоўны краявід. Усё. Шановныя мае, дзякую вам за вялікі за прагляды, за вашыя падабайкі, каментары і іншае. Вось. Спадзяюся, хто не падпісаны, ўжо падпісаўся, а мы пойдзем зараз да нашых шляхетных асоб на твічы, менавіта хто з нашых стрыміць, толькі Ралев, таму да яго. Яшчэ раз вам вялікі дзякуй. Як заўсёды, падтрымлівайце вольны беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Пабачымся заўтра. Усім пакуль.